Вы глядзіце і слухаеце канал Свабода Прэміум, з Прагі вас вітае Сергей Абламейка. 20 студзеня ў Парыжы памёр Барыс Забораў. Многія сродкі масавай інфармацыі ў той дзень напісалі: памёр самы вядомы ў свеце беларускі мастак. Ці сапраўды ён такім быў? За што яго цанілі? Якую спадчыну ён нам пакінуў? Што трэба зрабіць для ўшанавання ягонай памяці? Пра гэта мы пагаворым таксама з сусветна вядомым беларускім мастаком, які таксама жыве ў Парыжы, але належыць да маладзейшага пакалення, з Романам Заслонавым. Добры дзень, Роман. Добрый день. Наколькі вядомым у Еўропе і свеце быў Барыс Забораў? Ці сапраўды яго можна назваць самым вядомым з сённяшніх беларускіх мастакоў? Ну, гэта так і ёсць. Забораў, пэўна ж, самы знакаміты з беларускіх мастакоў у сённяшнім свеце. Але ж, што тычыцца ўвогуле мастакоў, у нас, ну, цяжка сказаць, гэта ж не спорт, хто самы знакаміты. Просто Барыс Забораў менавіта для мяне з'яўляецца не проста чалавекам, не проста мастаком, а нейкай легендай. Гэта чалавек і мастак-легенда. Гэта маі такія пачуцці. Што тычыцца яго месца у сусветным мастацтве, гэта вырашчы час, але зараз ужо вядома тая колькасць ягоных выстаў у сусветных музеях, такіх як Уфіцы, як галерэя, напрыклад, акадэміі, якая знаходзіцца у Флорэнцыі, Трэцякоўская галерэя ў Маскве, Рускі музей у Петербурге. Гэтыя выставы, наш нацыянальны музей, сведчаць аб тым, што гэта мастак сапраўдна сусветнага ўзроўню. Роман, а чаму Барыса Заборава цанілі так у свеце? За што? Што асаблівага было у яго творчасці? Справа ў тым, што кожнага мастака ён з'яўляецца ценным для гісторыі, для свайго гледача сваёй своеасаблівасцю і своеасаблівы стыль, своеасаблівы такі свет, які стварыў Барыс Забораў і надаў яму гэты такі, як сказаць, і надаў яму сапраўдную вядомасць не толькі ў нашай краіне, але па ўсім свеце. Самае галоўнае, што б я хацеў сказаць, што ягоны свет, які ён зрабіў у сваіх палотнах, ён падаецца на першы позірк трохі сумным, нават, можа быць, негатыўным. Але ж зусім за гэтым стаяць светлыя, ад яго вобразаў зыходзіць светлая нейкая духоўнасць, якая апануе заўсёды гледача, і глядач не застаецца раўнадушным да таго, што ён робіць. Значыць, это вы гаворыце пра нейкія якасці ягоных карцін. А ці былі вы асабіста знаёмыя з ім? Так, і для мяне нават у гэтыя дні вельмі цяжка казаць пра Барыса Заборава у мінулым часе. Я увогуле яшчэ не усведаміў для сабе, і, можа быць, яшчэ доўгі час я не буду лічыць яго нежывым, таму што гэта мастак, які належаў да ўзросту маіх бацькоў, і я пазнаў яго праз маіх бацькоў. Першая наша сустрэча адбылася ў Менску, калі мне было 5 год. Ён попросту прыйшоў да нас у хату, да нашага дома,
І калі мне было 5 гадоў, я нешта маляваў, я памятаю, што мне сказалі, што гэта сапраўдны мастак, і доўгі час на маіх малюнках дзіцячых, я іх знаходзіў пазней, знаходзіўся нейкі барадаты мастак, і вакол яго былі длінныя бясконцыя заборы, таму што ягонае прозвішча Забораў таксама на мяне у той час натхняла. І другі раз мы сустрэліся ў 91-м, мне падаецца, годзе, калі я першы раз апынуўся ў Францыі, у Парыжы. Я патэлефанаваў яму, расказаў гэтую історыю, і ён з вялікай задаволенасцю прыняў мяне з маімі сябрамі у сябе ў майстэрні. І з таго часу мы сустракаліся даволі, гэта былі спантанныя сустрэчы, это магло быць 2-3 разы на год, маглі не сустракацца 2-3 гады. Паследнія часы сустракаліся трохі менш, але ж самае галоўнае, што вось гэтае пачуццё знаёмства з гэтым чалавекам, з гэтым мастаком, яно праходзіла праз усё маё жыццё. І я не пабаюся слова, што менавіта для мяне персанальна Забораў з'яўляўся таксама настаўнікам, вучителем з вялікай літары. І тое, што ты мог дакрануцца да ягонай творчасці ўжывую, прыйсці да яго ў майстэрню, назаўпроста пагаварыць вельмі адкрыта, душэўна, на розныя тэмы, не толькі мастацтва, аб усім. І гэты чалавек, ён неяк абвалаківаў цябе сваім светам, і ты знаходзіўся пад уражаннем вось гэтай размовы з ім яшчэ 2-3 дні, і яна не праходзіла. Ён таксама выходзіў да мяне, калі я жыў на поўдні Францыі. Гэта было вельмі прыемна, душэўна і вельмі цёпла. Ну, все ж, я кажу, для мяне, як для чалавека, які не мастак і не мастацтвазнавец, цікава папрасіць вас яшчэ раз паспрабаваць сфармуляваць, чым асаблівым былі яго карціны. Можа быць, ён нейкі новы стыль прыдумаў, ці асаблівасці нейкага стыля. Вот як сфармуляваць, апрача таго, што вы ўжо сказалі, што ў яго быў сум нейкі ў карцінах і адначасова аптымізм і надзея была? Трэба зрабіць такі кароткі экскурс у гісторыю яго адукацыі, жыцця. Ён вучыўся не ў Менску, ён вучыўся спачатку на поўначы, у Пецербурзе, потым у Маскве, і яго адукацыя была графічнай. Ён скончыў вучобу як мастак-графік. З аднаго боку, графіка дазваляла ў тыя савецкія часы неяк закрыцца і існаваць у сваім асабістым свеце і толькі працаваць з тэкстамі класічнымі ці сучаснай літаратуры. Але ж увесь час ягонай марай быў жывапіс. Ён хацеў займацца жывапісам. І як ён сам казаў многа разоў, што займацца жывапісам у тых абставінах савецкай рэчаіснасці ён папросту не мог. І калі ён апынуўся, і ён стаў вядомым на прасторах Савецкага Саюзу, ён стаў вельмі вядомым графікам, ён атрымліваў прэміі, і у гэтым свеце ён дабіўся вышыні. Але калі ён з'ехаў на захад і апынуўся ў Францыі, то менавіта тут яму пашчасціла заняцца тым, аб чым ён марыў увесь час. І гэта адбылося даволі позна.
яму ўжо было за 40 гадоў. І ён заняўся жывапісам, але гэта адукацыя як графіка, яна дамінавала над ім. Таму ягонае мастацтва, калі яго класіфікаваць у жанры, яна з'яўляецца жывапісам, але вельмі графічным, бо ягоны моц ягонага ўзроўня малюнка і вельмі сціплая каляровая гама ягоных твораў, гэта і дае своеасаблівасць ягонаму ягонай творчасці. І справа ў тым, што у сучасным мастацтве ўвогуле размыты мяжы паміж жанрамі мастацтваў. І менавіта гэта і своеасаблівасць пазажанравасці Барыса Заборова і надае яму навізну ў творчасці, бо ён таксама займаўся іншымі, ён таксама працаваў у іншых нейкіх сферах. Ён рабіў скульптуры, ён пісаў тэксты, кнігі, здымаў кіно, і ягоная спадчына мае даволі шмат розных граняў. І таму мы зараз толькі дакрануліся да этой вялікай такой постаці, якой з'яўляецца Барыс Забораў. Для нас ён жывы чалавек, для мяне ён да гэтага часу, і зараз я яго ўжываю як вельмі прыемнага субяседніка, вельмі прыемнага ва ўсіх адносінах чалавека, але тая велічыня яго мастацтва, я упэўнены, што нам прыйдзецца яшчэ некалькі пакаленняў адкрываць яго як мастака, як творца. Я якраз збіраўся задаць вам наступнае пытанне пра ягоную спадчыну. Што ён нам пакінуў? Якія прынцыпы, якія пачуцці? А вы ўжо часткова сказалі пра яго разнастайнасць. І ўсё ж, яшчэ раз, калі сфармуляваць, спадчына Барыса Заборава. Спадчына – гэта вялікая колькасць твораў у мастацтве, у выяўленчым мастацтве, это і графіка, і жывапіс, скульптура. Ён таксама працаваў у тэатрах, ягоныя пастаноўкі былі і ў Беларусі, калі ён там жыў, і тут, і тэатры былі не проста знакамітыя, гэта найлепшыя тэатры ў свеце, такія як Комедія Францэза і гэтак далей. Літаратура. Ён шмат пісаў і ён шмат працаваў над сваімі тэкстамі апошнія часы. Я ведаю, што ён выязджаў спецыяльна ў такія ціхія куткі, дзе ніхто не перашкаджаў бы працаваць, пісаць кнігі. Я думаю, што таксама ён працаваў над сцэнарамі, і яму давялося ўжо зняць некалькі стужак. То значыць, гэта ён працаваў таксама ў кінематографе, а ягоныя скульптуры, ён шмат выстаўляў іх, і нават ведаю, што ў Ізраілі пастаўлена манументальная скульптура, прысвечаная алфавіту з тым самым. Эта скульптура з'яўляецца такімі выявамі літараў і вельмі цікавая. Вось. Як я і казаў, што настолькі цяжка зараз сказаць пра Барыса Заборава ў мінулым часе, што мне перад вачамі стаіць яго такая прыемная, трошкі, можа быць, нават лукавая усмешка, з якой ён глядзіць на свет, на цябе, як на маладога мастака, які прыходзіць да больш сталага з наіўнымі і пытаннямі, але ён заўсёды выслухаў гэтыя пытанні і адказваў вельмі так
шчыра і без усякіх... Ён ніколі не стараўся зрабіць уражанне такога мэтра у размове з маладым мастаком. Я думаю, што аб гэтым сведчыць шмат другіх мастакоў, якія з ім мелі размовы. Роман, а што Беларусь павінна была б зрабіць для ўшанавання памяці Барыса Заборова? Купляць недзе яго карціны, музей стварыць ці выданне нейкіх альбомаў? Як гэта можа выглядаць, на вашу думку? Ну, да нядаўняга часу у сабраннях нашых музеяў увогуле не было шмат яго творчасці. Это былі толькі некаторыя закупленыя ў час яго жыцця на Беларусі графічныя лісты. Але ёсць набытыя мастацкім музеем работы апошніх гадоў Заборова, ёсць некалькі вялікіх працаў у калекцыі вядомых беларускіх банкаў. Для такога мастака я лічу, што наша дзяржава абавязкова павінна зрабіць закупы яго вялікіх палотнаў, таму што сціплы краявід, які ёсць у нашым музеі, ён ніяк не адлюстроўвае таго маштабу, таго ўзроўня, на якім знаходзіцца Барыс Забораў. Я лічу, што за гэтым будучыня. Не ведаю, калі гэта адбудзецца, і як яго сям'я будзе ставіцца да гэтых закупаў, і ці ўвогуле будзе жаданне ў нашых музеяў купляць яго творы. Але позна ці рана гэта адбудзецца, я ў гэтым упэўнены. Дзякуй, Роман. На сувязі з Парыжа быў беларускі мастак Роман Заслонаў. Мы гаварылі пра памёрлага 20 студзеня сусветна вядомага беларускага мастака 85гадовага Барыса Заборова. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. З вами был Сергей Абламейка. Подписывайтесь на наш канал. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.